Мы працягваем цыкл сюжэтаў, прысвечаных стагоддзю ўправлення ўнутраных спраў гомельскага аблвыканкама. У цэнтры ўвагі людзі, якія стаяць на варце правапарадку ў нашым рэгіёне. Герой наступнага матэрыяла – майор міліцыі Міхаіл Агеяў. Больш за 25 гадоў ён працуе участковым інспектарам у Ельскім раёне. Міхаіл Агеяў прыйшоў працаваць у праваахоўны орган у 1991 годзе пасля службы ў пагранічных войсках. Прынялі маладога байца на пасаду участковага інспектара у Ельскі раённы аддзел унутраных спраў. Пачынаць было складана, не хапала вопыту. З часам Міхаіл Агеяў скончыў акадэмію міністэрства ўнутраных спраў. Праца наладзілася, і ён застаўся тут надоўга. Зараз ідзе 28 год службы на тым самым участку, за якім інспектара замацавалі пры прыёме на службу. Это является моей родиной. Я там родзіюсь, я там живу по настоящее время. Я там уже 28 лет работаю в должности участкового инспектора милиции. Для меня это значит для меня все. Это смысл всей моей жизни. На участку Міхаіла Агеява тры сельсаветы, у якія ўваходзяць 12 населеных пунктаў. Агульная працягласць тэрыторыі каля 100 кіламетраў, і тут пражывае больш за 4000 чалавек. Я людзей знаю, всех, меня знают все. Мне могуць даверыцца, не могуць даверыцца, а даверяюць мне все. Паняцце выхадны для адказнага афіцэра не існуе. Тэлефон уключаны круглыя суткі. Да яго звяртаюцца са скаргамі, просьбамі, прапановамі, а таксама з каштоўнай інфармацыяй. По первому звонку, по первому зову, даже когда дома Михайлович нужна помощь, он приедет. Независимо от того, это что-то с ребенком где-то, где-то в какой-то семье проблема, где-то еще что-то возникло, он всегда откликается. Аб даверы насельніцтва да участковага сведчыць і той факт, што Міхаіла Агеяву ў чацвёрты раз абіраюць дэпутатам мясцовага савета. Разам з тым ён на грамадскіх пачатках з'яўляецца намеснікам старшыні Качышчанскага сельсавета. Когда идёт участковы впереди, как-то все сразу смиренные делаются, потому что видно большой опыт и статус человека, который знает, что пришел на участок, пришел в дом участковый. А мы за ним, конечно, за ним идем, и мы уверенно чувствуем, там никто не будет орать, никто не будет обращаться нецензурными словами. И все решается как-то более спокойно, потому что участковый – это участковый. Солидны стаж ўжо дазваляе інспектору Агеяву выйсці на пенсію, але ён кажа, што ніколькі не стаміўся ад працы. Гатовы і далей прыносіць карысць грамадству і сачыць за парадкам у сваім родным краі. На сегодняшний день он остаётся для меня человеком на своём месте. Евгенія Кухаронак, Телерадыё, кампанія «Гомель».